Все створение Божие прославляйте Бога, хвалите и возвеличивайте, прославляйте Бога. Все ангелы Божие прославляйте Бога, хвалите Его небесы, прославляйте Бога, хвалите Бога в должный час, прославляйте Его навеки, хвалите Бога в должный час, от смерти Он выбавил нас. Все воды, что под небесами, прославляйте Бога. Все моти земные, прославляйте Бога. Солнце и месяц, прославляйте Бога. Небесные зорки, прославляйте Бога. Хвалите Бога. Славьте Бога все народы, аллилуйя! Славьте Бога все народы, аллилуйя! Славьте Богу в Его святыни, славьте Его на небосхиле моці Ягоной, славьте Его за Его могутные справы, славьте Его за безмежную величь Ягоную. Славьте Бога все народы, аллилуйя! Славьте Бога все народы, аллилуйя! Славьте Его гуком трубы, славьте Его на арфе и гусях, славьте Его бубном и танцем, славьте Его за струнах и флейте. Славьте Бога все народы, аллилуйя! Славьте Бога все народы, аллилуйя! Хочу Тебе хвалить, усё свое життя, хочу Тебе хвалить, усё свое життя. Перед Тобой стоять, зачувать Твою любовь, хочу Тебе хвалить. Тебе спевать, усё свое
святиню, я хотіла розпробити Бог, знайдіть спадщину йой скарбати криві, а вийти з них розпускую етую браму, кармасті, треба дітям бить і страчить життя своє, как застіямо. Jubilate Deo, omnis terra, servite Domino, in redentia. Alleluia, alleluia, in redentia. Alleluia, alleluia, in redentia. Jubilate Deo, omnis terra, servite Domino, in redentia. Alleluia, alleluia, in redentia. Alleluia, alleluia, in redentia. Любов дасть вам крили, да Бога душу знясе, на песку крышинка стану маленьким, Иисус, ты меня. Любов дасть вам крили, да Бога душу знясе, я песу крышинкой стану маленьким, Иисус, ты меня. Любов дасть вам крили, да Бога душу знясе, я песку крышинкой стану маленьким, Иисус, ты меня. Святий мене храни, бо ти тільки можеш серце з каміння моє оживить, напои меня живою водою
Już tutaj? Перед аньолами співаю тобі, Пане. Славлю Тебе всім моїм серцем, бо почув ти слави уста мої. Перед аньолами співаю Тобі, кланяюся перед святой Твоей святый.
Дух Святий не храни, бо ти тільки можеш серце з каміння моє оживись, напои мене живою водою, прагну я, як ніколи тебе. З неба там, де єсть ти, реки ласку всякі, дощ милості спливає на нас, бо ти тут серед нас. Тільки ти, Дух Святий, моє серце бачиш і відомий тобі, моє радості боль, ласкою своєю. Мене ти отулиш, і в тобі я знайду свой спокій. Небо там, де єсть ти, реки ласку всякі, дощ милості спливає на нас, бо ти тут серед нас. Небо там, де єсть ти, реки ласку всякі, дощ милості спливає на нас, бо ти тут серед нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогі брати і сестри, вітаючи вас в нашій святині, особливим чином вітаю ансамбль, так? Хор і ансамбль з архікатедри на чолі з Софією Зеноновною, керівником, які проводжують нашу літургію, так само представляють нам відпочинок такий після імши, слухаючи їх співи і музику. Дякую вам, що ви приїхали і будете разом з нами молитися. Ахвяру Святої Мши, у якої удільничаємо, складаю інтенції про що здоров'я і Боже благословення для Терези, Владислава, Вольги, Кароліни, Майї, Владимира, Віталія у день народження і Вольги у день народження. Как мы годно могли скласти в эту святейшую ахвяру, и просим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, грашив я вельми, думкою, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над
змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Слава на вышинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Победителя великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе. Пане Боже, бараку Божий, Сыне Христа, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, який береш на себе гріхи світу, прийми моление наше, який сядеш праворучайся, змилуйся над нами. Бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся. Боже добрий Ойче, оховай завсёды сям'ю Твоих верных, отуляй нас Своей опекой, бо усю надею мы ускладаем на небесную ласку. Праж Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Исаии. У год смерти короля Азії я бачив пана, який сядзеў на высокім і ўзнесеным троне, а канцы ягонай шаты напаўнялі святыню. Серафімы стаялі над ім. Кожны з іх меў па 6 крылаў. Яны ўсклікалі адзін аднаго, кажучы: «Святы, святы, святы, Пан магуцяў, уся зямля поўная хвалы Яго». І захісталіся вушакі дзвярэй ад гэтага голасу, і дом напоўніўся дымам. І сказаў я: «Гора мне, бо я загінуў, таму што я чалавек з нячыстымі вуснамі і жыву я сярод людзей з нячыстымі вуснамі. А вочы мае бачылі валадара, Пана магуцяў». Тады падляцеў да мяне адзін з серафімаў, а ў руцэ яго быў распалены вугаль, які ён кляшчамі узяў з ахвярніка. Ён дакрануўся ім да вуснаў маіх і сказаў: «Вось дакранулася гэта да вуснаў тваіх, і прыбрана беззаконне тваё ад цябе, і адкуплены грэх твой». Тады я пачуў голас Пана, які сказаў: «Каго мне паслаць? Хто пойдзе дзеля нас?» Сказаў я: «Вось я, пашлі мяне». Гэта Слово Божие. Перед ангелами співають
почув ти слави вусна моїх, перед анgelами співаю тобі, кланяюся перед святой твоєю святиней. Перед анgelами співаю тобі, Пане, и славлю имя Твое за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал, Ты почув меня, повеличему с моей души. Перед анgelами співаю тобі, Пане, прославять Тебе, Пане, всі короли землі, коли почують слави Твоїх устна, і будуть шляхи Пана певать, бо великая слава Пана. Перед анgelами співаю тобі, Пане, Твоя правиця рятує мене, Пан усьо зробить за мене. Милосердність Твоя, Пане, навеки, справ рук Твоих не покидай. Перед анgelами співаю тобі, Пане. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Нагадую вам, брати, Євангеліє, якое я обвіщав вам і якое ви прийняли, і у яким триваєте, і праз якое так само збавитеся, коли твердо заховаєте тое слово, що я обвістив вам, коли тільки не дарма повірили. Бо спочатку я поведав вам тое, что и сам принял, что Христос помер за наши грехи поводле Писания, что и Он был похованы и воскрес на третий день поводле Писания, и что з'явився Кефі и потым 12. Пасля з'явився больше, чем 500 братам одночасово, большесть з яких живе дагэтуль, а некоторые спочили. Потым з'явився Якубу, потым усім апостолам. Пазней за ўсіх з'явіўся і мне, як недоношеному плоду. Бо я найменший з апостолаў і неверны называцца апостолам, паколькі пераследаваў касцёл Божий. Але з ласкі Божай я стаў тым, чым ёсць. І ласка ягоная, дадзеная мне, не была дарэмнаю. Наадварот, я працаваў больш за ўсіх іх, ды і не я, а ласка Божая, што са мною. Таму ці я, ці яны, мы так прапаведуем, а вы так поверили. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Идите за мной, каже Пан, и я зроблю вас славця.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час натоўп ціснуўся да Езуса, каб слухаць Слова Божае, а ён стаяў каля возера Генезарет. І убачыў ён два чаўны, якія стаялі каля возера, а рыбакі выйшлі з іх і паласкалі сеткі. Увайшоўшы ў адзін з чаўноў, які належаў Сымону, папрасіў яго крыху адплысці ад берага. Тады ён сеў і вучыў людзей з чаўна. А калі скончыў гаварыць, сказаў Сымону: «Плыві на глыбіню, а вы закіньце сеткі вашыя да ўлову». Сымон сказаў яму ў адказ: «Настаўнік, мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі, але на тваё слова закіну сеткі». Зрабіўшы так, яны злавілі вялікае мноства рыбы, аж пачыналі рвацца іхнія сеткі, і ківалі супольнікам, якія былі ў другім чаўне, каб прыйшлі дапамагчы ім. Тыя прыйшлі і напоўнілі абодва чаўны так, што яны пачалі тануць. Калі гэта ўбачыў Сымон Пётр, прыпаў да каленяў Езуса і сказаў: «Адыдзі ад мяне, пане, бо я чалавек грэшны». Бо з-за ўлову рыбы, якую злавілі, вялікае здзіўленне ахапіла яго і ўсіх, хто быў з ім, а таксама Якуба і Яна, сыноў Зебедея, якія былі супольнікамі Сымона. Тады сказаў Езус Сымону: «Не бойся, адгэтуль будзеш лавіць людзей». А калі выцягнулі чаўны на бераг, пакінулі ўсё і пашлі за ім. Гэта слова Пана. Сёння собираемся ў святыні, каб, як кожную нядзелю, разважаць Божае Слова. І сёння Касцёл нам прапануе да разважання тры вельмі вядомыя асобы, гэта як Ісая, прарока Ісая, Паўла і Пятра. Сённяшнія чытанні кажуць пра пакліканне гэтых трох пакліканых Богам людзей. Што такое пакліканне, што такое навяртанне? Гэтыя словы можна змясціць у тым, што гэта не нейкі хвілёвы працэс. Раз, і ты атрымаў пакліканне, раз, і ты атрымаў навяртанне. Гэта жыццё. Гэта часам вельмі доўгі працэс, каб пазнаць Бога, каб паверыць, каб рашыць сказаць Богу так. Мы можам спытацца, а Марыя, а той самы Павел зваліўся з коня, аслеп. Але, ведаеце, была дарога да Дамаску, а ў Марыі было таксама яшчэ шлях ахіравання сябе Богу. Так што гэта не хвілёвая, гэта падрыхтоўка, якая ідзе здалёк доўга часу, з доўгага мінулага, каб потым сказаць Богу так. Сёння мы чуем прарока Ісаю, які кажа пра тое, як яго паклікаў Бог. На пачатку тое ачышчэнне вуглём, які прылажыў анёл да яго вуснаў, і той голас Божий, які сказаў: «Каго мне паслаць, хто пойдзе дзеля нас?» Ісая ведаў жыццё народу выбранага, ведаў, што яму патрэбна, і думаў аб тым, што если ён не будзе абвяшчаць Божае валадарства, не будзе абвяшчаць Бога адзінага, у якога верыць народ, то ніхто больш не зможа. І адважна кажа словы: «Вось я, пашлі мяне». Пашлі мяне на гэту адказную місію абвяшчання, сёння можам сказаць, Божага валадарства. Далей мы чуем у лісце, у другім чытанні святога Паўла да карынцянаў, як той распавядае пра сваё пакліканне. Мы чыталі раней, зусім нядаўна, калі
перажывалі ўспаміны вяртання Паўла Апостала, той працэс, які быў. Вялікі пераслядоўца, які нават удзельнічаў у каменаванні святого Шчэпана, ішоў да Дамаску, каб там таксама распраўляцца з хрысціянамі. І Бог, Езус, сустрэў яго ў незвычайны спосаб. Той аслеп, і калі прыйшоў у Дамаск, праз Божага слугу, адчыніліся яго вочы, і чалавек, які быў пераслядоўцам, стаў апосталам. Хаця ён кажа, што я нягодны апостол, я найменшы з усіх, бо я быў пераслядоўцам, я такі дрэнны чалавек. Але ўсё, што магу, буду рабіць дзеля абвяшчэння Божага валадарства. І ведаем, што святы Павел дайшоў амаль што да нашых земляў, не скажу да Беларусі, але дайшоў да Арменіі, абвяшчаючы Божае валадарства, абвяшчаючы Хрыста. І Евангелле, пакліканне Пятра. Таксама вельмі цікавая сітуацыя, што было для рыбакоў, якія паласкалі сеткі пасля начной працы у думках. Напэўна, думалі аб тым, што сёння не маюць рыбы для сваёй сям'і. Сёння нічога не прададуць, нічога не атрымаюць. Дарэмна правялі цэлую ноч. А гэта цяжкая праца, гэта мы рыбалку лічым адпачынкам, а насамрэч той, хто працуе, гэта вельмі цяжкая праца, гэта трэба вялікі высілак. А тут дармова праведзена ноч, не выспаўшыся. І той, хто ніколі не лавіў рыбы, а быў сыном цеслі, кажуць Пятру: закінь сеткі яшчэ раз днём. Напэўна, у Пятра нарадзілася думка: днём ніхто не ловіць, мы ніколі не лавілі днём гэту рыбу і не зловім нічога, бо ўся рыба на глыбіні, а мы там не можам сеткамі дастаць. Але кажа: на тваё слово я закіну гэтыя сеткі. І тут праяўляецца тая Божая моц. Нават у рыбалцы, у рыбе. Сеткі, якія пачынаюць рвацца ад вялікай колькасці рыбы. Дзіўна, усе здзівіліся, нават папрасілі сваіх сяброў, каб тыя падплылі і дапамаглі ім выцянуць сеткі. Напэўна, была вялікая радасць, такі вялікі ўлоў. Адразу планы, але хтосьці думаў пра іншае. Пётр, бачачы гэты цудоўны палоў, кажа, што «Адыдзі ад мяне, Пане, бо я грэшны чалавек». Ведаеце, может, нам сёння надо было б сказаць нешта іншае. «Пане Езу, не адыходзь ад мяне, бо я грэшны, слабы чалавек, і я павінен быць бліжэй Цябе. Ты будь бліжэй, каб я адчуваў Твою прысутнасць. Прашу Цябе, каб Ты мне дапамог выйсці з таго альбо іншай сітуацыі, з таго альбо іншага граху, каб быць і жыць згодна з Твоёй воляй». А Пётр кажа: «Адыдзі ад мяне, нягодны». І Езус, гледзячы на, напэўна, нараджэнне веры, у Петра кажа яму, што адгэтуль ты будзеш лавіць людзей. Тыя планы прадаць рыбу, напэўна, накарміць увогуле, але, як зазначае Святое Пісанне, што яны пакінулі ўсё і пашлі за ім. Божае Слова, Божае пакліканне значыць больш, чым нейкі эфект альбо нейкае дасягненне. Яны злавілі рыбу, але пакінулі адразу і пашлі. Часам у жыцці мы таксама да нечага імкнёмся, нешта робім, нешта арганізоўваем. А Бог кажа: ідзі на святую імшу ў нядзелю, яна тут о 10 гадзіне, 12. І мы пакідаем тое, што мы хочам учыніць. Бог кліча? Не. Мы займаемся часта сваімі справамі. Так, схаджу, але пазней, альбо ўвогуле не пайду. Мы так легкадумна пра гэта думаем, не так, як апосталы. Тыя пакінулі і пашлі, пакінулі дабытак, пакінулі ўсё. І ў гэтым ёсць
той вялікі прыклад, пакліканне Ісаі, пакліканне Паўла, пакліканне Петра, прыклад пакоры і абрання на ўсё жыццё служэння Богу. Бог нас абраў некалі праз хрост. Нас бацькі прынеслі, ці мы самі прыйшлі ў святыню, каб прыняць сакрамент хросту. І Бог нас тады абраў, учыніў нас сваімі дзецьмі. І кажа, служыце мне. Будьте вернымі дзецьмі, будьте вернымі вучнямі, ідзіце за мной, наследуйце мяне. А мы так часта зусім па-іншаму сябе вядзём. Зусім іншае маем у планах. Для нас нейкія зямныя дасягненні намнога больш важныя, чым быць бліжэй Бога. Як часта мы яму здраджаем. Я правильно кажу ці не? Згодныя, так? А ці згодныя мы ў сваім сэрцы з гэтым? Ведаеце, у чалавека ёсць такія два жыцці. Вонкавае жыццё і ўнутранае. І вельмі часта гэта вонкавае жыццё адрозніваецца такое жыцця душы, жыцця сэрца. Так, я пабожны, ўсё. А ўнутры ў мяне добра, калі ёсць згода. А як часта яе няма. Як часта я супярэчу сам сабе. І ведаеце, калі ёсць гэта супярэчанне ўнутры самога сябе, то чалавек не на сваім месцы. Трэба, каб было паяднанне. Як яго дабіцца? Даверыцца Богу. Пакінуць усё і пайсці за Христом. Бо хто абірае Христа ў жыцці, той абірае ўсё. Хто выкідывае Христа свайго жыцця, той губляе ўсё. І сёння просім добрага Бога іншымі словамі, якія ўжо казаў, іншымі словамі, чым казаў святы Пётр: «Пане Езу, будь блізка мяне. Я чалавек слабы, грэшны, але Твая прысутнасць дапамагае мне выканаць Тваю волю. А я буду прыкладаць усе намаганні і высілкі, каб таксама быць бліжэй Цябе. Амен». Зараз вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Пліцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. У крыжа таксама за нас пры Понскім Пілаце быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост, вечнага ў будучым свеце. Амен. Адорныя надзеі вечнага жыцця ўзнясём нашыя малітвы да Бога, які прагне шчасця ўсіх людзей. Молимся за святы касцёл, каб абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молімся за тых, хто кіруе народамі, каб клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, якая удзельнічае ў занятках па рэлігіі, каб выкарыстала магчымасць лепш пазнаць Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і ў сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі ахоўвалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Молимся в интенции этой святой имши об здоровье, Божье благословение, опеку Мати Божией для Терезы, Владимира, Владыка, Вольгу, Каролину, Майю, Владимира, Виталию день народжения и Вольгу день народжения. Тебе просим. Молимся об супокою свете, об заканчении войнов. Молимся так само об святлу Духа Святого для тих, от кого это залежит. Тебе просим. Молимся за всіх, хто сьогодні терпить, так само молимся і просим Бога, каб ми не чинили своє серце каменними і не призвичаювалися до терпения інших людей. Тебе просим. Молимся об навертании и покаянии для нашего народа. Тебе просим. Просим Тебя, Пане, выслухай наши просьбы учини, каб мы умели принять Твою допомогу и дяковать Тебе, праз Христа, Пана нашего. Любов дасть вам крили, да Бога душу знясе, як песку кришинка, стану маленьким, Єсусу Працы рук людских закормляют Тебе, как бы с хлебом життя. Но теперь дасть вам крили, да Бога душу знясе, як песку кришинка, стану маленьким, Єсусу з тими мяне. благословен. Любов дасть вам крили, да Бога душу знясе, як песку
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане наш Божа, Ты створив хліб і віно, каб яны падтрымлівалі наше зямное жыццё. Учені, каб яны сталі для нас сакраментам, які дае жыццё вечнае. Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серце. Узносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Так это и справедливо. Сапраўды годна это и справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Твоя безмежная слава выявілася ў Ты, што Ты сваёю Божою моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і пра свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вернуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Христа. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Твоим обличчям. Просим, каб и наши голосы долучилися до их, разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чагаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, капущих нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удоскональ его в любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Юзефом и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули в надеї на воскрешенні, і про усіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага свету. Дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Прос Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, в едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой пагана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу,
Божьим промочен святый свету, смилуйся над нами. Пане Иисус Христос, не положил, ты повторяется, Твоим Духа Святого, свою смерть дал житие свету. Возлюбил засечных концов Твоих, кровь выжженных и повинного житего злого, ученика Ты завсёды, стремался заповедь Твоих, не допусти, как я дышу от Тебя. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную.
своими назовешься брани, коли мы зробим, что ты загадал нам, что ж без тебя вчинить мы можем, Пане, бо ты для нас життя і спасение. Пане, добрый як хлеб, пусть прославленный повсюдный костелом. Вот так безмерно ты полюбил нас, безмерно ты полюбил нас. Ты нас греши отдал життя за грешних, а сам зостався хлебом у святынях. Для нас открыто серце твое вечно, бо як дітей ти, Божа, полюбив нас. Пане, добрый як хлеб, пусть прославленный повсюдным костелом. Вот так безмерно ты полюбил нас, безмерно ты полюбил нас. Молимся. Милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один хлеб эухаристичный и пить с одного келиха. Просим Тебе, да поможи нам так жить, как мы, з'єднані у Христе, с радостью служили справе збавления свету, праз Христа Пана нашего. Пастугаць аб'явы. Сёння 9 лютага, 5-я звычайная нядзеля. На гэтым тыдні ў нашым касцёле у касцёле ўвогуле наступныя ўспаміны. 10 лютага ў панядзелак успамін святой схалястыкі Панны, 11 лютага ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі з Люрд, сусветны дзень хворых. У нашым касцеле святая імша будзе вечарам у аўторак у 18:30. І для тых, хто патрабуе это сакраменту намашчэння хворых, будуць удзелены сакрамент у часе святой імшы. Кай ласка, прыходзьце. 14 лютага свята святых Кірыла, Мніха і Мятоды біскупа апекуноў Еўропы. 15 лютага ўспамін святого Гераніма Емельяні Законніка у ксяндза біскупа Юрыя дзень нараджэння. У наступную суботу буду тэлефанаваць па тым адрасам, якія былі, што засталіся па калядзе. Я думаю, 2 тыдні да ўсіх, хто запісаўся, прыеду. Чакаеце, у каго не быў, так? А і у вас таксама. Так. З нашага касцёла адбываецца трансляцыя святой імшы ў нядзелю. Можна нас знайсці па ссылках «Заслаўе Бай» альбо на імша Бай. У нядзелю святой імшы 10 і 12 гадзіне трансліруюцца на YouTube. Распачатая рэгістрацыя на біблійны конкурс. Запіс у нашай парафіі праводзіць сестра Міраслава і захочваюць сёлета да ўдзелу 3 катэгорыі людзей. І таксама дарослыя, не толькі дзеці. Заяўкі собіраем да 28 лютага. Ласка, записывайте. В минулом году мы нават ездили у Витебск, а в этом году, думаю, может быть некое место. Только треба рыхтоваться, и сестра Числава распавядзе, что треба зрабіць. Так что, калі ласка, удзельнічайце у конкурсе знання Библии. Прибирание касцёла группа номер 8. Вялікі дзякуем за ахвяраванне, працы, якімі прычыняеце да аднаўлення касцёла. Як уже объявлял, что плануются еще так само великие ремонты. Евангелизации и ремонты у костюля никогда не заканчиваются, иногда еще трывают. И дякую за ахвярность. Может, знайдете каких-нибудь спонсоров, может, кто-то допоможет, можно перелечить на ЕРИП, можно положить на наш рахунок. Все это пойдет на то, как упрыгожить святыню в этом году звонку, территорию. Так само и у костюля еще. Шмат працы. Дякую вам за вашу ахвярнасць. І сёння
таким бальзамом для нашага сэрца з'яўляецца архікафедральны хор, які ўпрыгожыў святыню, нашу літургію. І вельмі шчыра дзякую вам за прыгожыя спевы, за вашыя таленты. Мінулым годзе я казаў таксама пра тое, што ў нас таксама ёсць музычная школа, і шмат якія дзеці ходзяць іграюць на розных інструментах. Нам таксама трэба неяк арганізоўвацца. Другая папытка будзе з гэтага года. Можа, хтосьці як і таксама, бо прыгожа спяваеце, малайчынкі. Дзякую вам. І таксама запрашаю ўсіх, хто ў касцёле пасля святой імшы, паслухаць цудоўную музыку і цудоўныя спевы гэтых дзетак, якія растуць вельмі хутка. У наступным годзе ўжо будуць некаторыя дарослыя, ўжо іншыя будуць дзеці. Зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Jubilate Deo, omnis terra, servite Domino in laetitia. Alleluia, alleluia, in laetitia. Alleluia, alleluia, in laetitia.
і жив покуда, у столі прагнув, народився костюм, покинув нам своє тіло, как привалив їм. Прославляймо Христа, укропли вина і латиной, решится хлеба, спожита душа усіх, і пусть слышно кров окропила святыни воров. Огонь приди, уголе наших сердцев распали, духом любови святой держи нас, и он брамой подаёсть, яе воплотим, как мечицу. Огонь приди, уголе наших сердцев распали, духом любови святой держи нас, и он брамой подаёсть, яе воплотим, как мечицу. Хочу тебе молить, усё своё життё, хочу тебе молить, усё своё життё. Про тобой стоять, отчувать твою любовь, хочу тебе хвалить, хочу тебе спевать, усё своё
святині, славці Його на небосхилі, моці Його най. Славці Його за Його могутні справи, славці Його за безмежную велич Йогоную. Славьте Бога все народы, аллилуйя. Славьте Бога все народы, аллилуйя. Славьте Его гуком трубы, славьте Его на арфе и гуслях, славьте Его бубном и танцах, славьте Его на струнах и флейте. Славьте Бога все народы, аллилуйя. Славьте Бога все народы, аллилуйя. Славьте Его на милоушных цимбалах, славьте Его на цимбалах звонких. Пусть все живое нехай славить Пана, хай славить Его и свышае навеки. Славьте Бога все народы, аллилуйя. Славьте Бога все народы, аллилуйя. Хвалите Бога в каждый час, прославляйте Его навеки. Хвалите Бога в каждый час, на свете Он выбавил нас. Все створения Божия прославляйте Бога. Хвалите и возвеличивайте, прославляйте Бога. Все ангелы Божия, прославляйте Бога. Хвалите Его небесы, прославляйте Бога. Хвалите Бога в каждый час, прославляйте Его навеки. Хвалите Бога в каждый час, на свете Он выбавил нас. Все воды, что под небесами, прославляйте Бога. Все эмоции земные, прославляйте Бога. Солнце и месяц, прославляйте Бога. Небесные зорки, прославляйте Бога. Хвалите Бога в каждый час, прославляйте Его навеки. Хвалите Бога в каждый час, от смерти Он выбавил нас. Все дожди и росы, прославляйте Бога. Все ветры небесные, прославляйте Бога. Огонь и спека, прославляйте Бога. Холод горячиня, прославляйте Бога. Хвалите Бога в каждый час, прославляйте Его
перше завсюди, для серцю супокой дає. Богу слава, Отцю завсюди слава, і Христу бажана моць. Святим Духу величить подяка, Богу Тройці могу дасть. Бога хвалить хочу и прославлять навеки, только Ему спеваю без хвали. Божую славу буду обвешать завсюди, я в серцю супокой дає. Богу слава, Отцю завсюди слава, і Христу бажана моць. Святим Духу величить подяка, Богу Тройці могутність. Не забыл меня суды твои, о, пане ласкавый и милосердный, и усих, кто боится Тебя. Скажи, тогда ешь и свой заповедь. Буду славить Пана усіх своїх серцем, уколе праведних і на сході. Великие справи Пана, жаданые для всіх, хто їх любить. Не забыл я суды Твоей, о, Пане ласкавый и милосердный, Ты усіх, хто боится Тебя. Скажи, тогда ешь и свой заповедь. Справа яконая это хараство и велич, а справедливость ягоная трывае навеки. Учинил памятными свои суды, ласкавый и милосердный Пан. Не забыл меня суды Твоей, о, Пане ласкавый и милосердный, Ты усіх, кто боится Тебя. Скажи, тогда ешь и свой заповедь. Скажи тогда я тим, хто Його боїться, навеки пам'ятає про свой заповедь. Моцаю справу обвестив своему народу, как дать ему спадщину язычников. Не забыл ли я суды Твоей, о, Пане ласкавый и милосердный, Ты усіх, хто боится Тебя. Скажи, тогда ешь и свой заповедь. 「 Скажи, тогда ешь і свой заповедь. 「  Скажи, тогда ешь і свой заповедь.          Скажи, тогда ешь і свой заповедь.
Сядайте, і що виступають? Перепрошую, дякую. Дякую для дитячого хора з катедри за чудовні співи. Шкода, що так мало. Поспіху вам в учобі, Божого благословення. Радуйте і далі тих, хто вас слухає. Дякую. І запрошуємо там на почастунок усіх